Работа по забеспячэнні кампенсацыі матэрыяльнай шкоды па ўсіх відах грамадзянскіх і крымінальных спраў для прокурорскіх органаў задача нумар 1. Адзначыў генпракурор Беларусі падчас удзелу ў калегіі абласной прокуратуры і паведаміў аб стварэнні новага падраздзялення. Активизировав аппарат Генеральной прокуратуры, я создал новое управление, новое подразделение, которое будет заниматься специально органами принудительного исполнения. Надо, чтобы любой ущерб возмещался, иначе теряется смысл нашей работы. И это подразделение в Генеральной прокуратуре и будет аналогичное в областях, будет заниматься специально этой темой. Аналізуючы тему, Александр Канюк адзначыў, гэта тычыцца ўсіх відаў выплат і па крымінальных справах, і па грамадзянскіх, у тым ліку аліментаў і заработнай платы. Асобна вылучыў праблему дэбіторскай запазычанасці за экспартныя пастаўкі на шэрагу прадпрыемстваў. На следующей неделе опять мы собираем в Москве представителей товаропроводящих сетей, опять будем на эту тему говорить. К сожалению, перелома мы не добились. Тяжело доставать деньги, но благо, что нам очень серьезную помощь оказывает Генеральный прокурор России. Я буду с ним встречаться на следующей неделе. У ліку асабліва важных задач прокурорских работникаў генпрокурор адзначыў нагляд за законнасцю ў воінскіх фарміраваннях з мэтай папярэджання і своечасовага выяўлення неўстаўных адносін. Серьезная профилактическая, не только профилактическая, и оперативная работа будет проводиться. Ну, а что касается дела Коржича, то вы знаете, со слов президента уже на всю страну сказал, что я и Вакульчик Валерий Павлович, мы занимались этой темой вдвоем. Я был у мамы Коржича, я с ней разговаривал, приезжал к ней в Пинск. Она участвовала во всех следственных действиях. Это беспрецедентная вещь. Такого никогда не было. Ситуация уникальная. Мать потеряла единственного сына, мы это понимаем. Ну, а дело расследуется, поэтому я не могу сейчас давать какие-то комментарии по этому поводу или что-то там предрекать, или что там дальше будет. Надо расследовать. Што тычыцца стану правапарадку і законнасці ў Брэсцкай вобласці, то на калегіі было адзначана замацаванне агульных пазітыўных тэндэнцый. Дзякуючы каардынацыі ўзаемадзеяння паміж органамі дазнання і следчым камітэтам значна скараціўся лік вернутых следчымі матэрыялаў праверак для ўзбуджэння крымінальных спраў. Гэтая лічба сёння найменшая сярод рэгіёнаў рэспублікі. Больш за палову ад усіх незаконных рашэнняў па грамадзянскіх справах адменена па пратэстах пракурораў. Акрэсліваючы задачы на бліжэйшую перспектыву, генеральны прокурор патрабаваў пазбягаць фармалізму ў рабоце, скарачаць колькасць папер і нарад. Аліса Грыгарчук, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».